Польшча цалкам закрывае мяжу з Беларусю. На які час стала вядомае імя беларускага дыпламата ў Чэхіі, які мог мець дачыненне да шпіёнскай сеткі ў еўразвязе, а таксама за што Лукашенко раскрытыкаваў айчынныя банкі. Пра гэта і не толькі ў сённяшнім аб'ектыве. Віталь Бабін з вамі. Вітаю, пачынаем. Мяжа закрываецца ў звязку з вучэннямі «Захад-2025». Польша пастанавіла цалкам закрыць мяжу з Беларусю нават для грузавога транспарту. І адкрые яе толькі тады, калі знікне пагроза з боку Беларусі, заявіў кіраўнік МУС краіны Марцін Карвінскі. Літва таксама абяцае ўзмацніць бяспеку. Што вядома на дадзены момант, апавядзе Антон Бяздольны. Пра закрыццё мяжы з Беларусю прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск заявіў падчас планавага паседжання польскага ўраду. Ён звязаў такое рашэнне наўпрост з вучэннямі «Захад-2025» на тэрыторыі Беларусі. Mamy też do czynienia z narastającą liczbą... Мы маем справу з ростам розных правакацыяў з боку Расіі і Беларусі, таксама на тэрыторыі краіны. Хаця б арышты грамадзяніна Польшчы, езуіта на тэрыторыі Беларусі ёсць прыкладам агрэсіўных правакацыяў. У звязку з гэтым для бяспекі краіны мы закрыем мяжу з Беларусю, у тым ліку чыгуначны пераход. Паводле Туска мяжу закрыюць апоўначы з чацвярга на пятніцу. Міністр унутраных спраў Польшчы Марцін Карвінскі пасля паседжання ўраду дакладніў: гаворка пра закрыццё руху ўсіх відаў транспарту праз мяжу. Гэтае закрыццё будзе мець часовы характар. Найбольш актыўная частка вучэнняў, як паведамляюць арганізатары, 12-16 верасня. Але будзем сачыць за развіццём сітуацыі. Памежныя пераходы будуць адкрытыя толькі тады, падкрэслю гэта, калі мы будзем упэўненыя ў бяспецы грамадства. Беларускія аўтаперавознікі пачалі адмяняць аўтобусныя рэйсы ў Польшчу з 12 верасня. Тым, хто набыў квіткі, абяцаюць вярнуць грошы. Некаторы час таму прэм'ер паведаміў, таму перавознік яшчэ не мае інфармацыі. Мы не ведаем. Цяпер на межах Беларусі і еўразвязу працуюць толькі 4 памежныя пераходы. З іх толькі адзін на беларуска-польскім участку. Таксама заставаўся адкрытым адзіны грузавы чыгуначны пераход Казловічы. Гэта беспрэцэдэнтнае рашэнне польскага ўраду зачыніць цалкам мяжу з Беларусю. Я меркую, звязана з тым, каб аказаць ціск на рэжым Лукашэнкі, і Лукашенко ўрэшце пайшоў на некаторыя саступкі. Таму тут ёсць і вайсковы элемент. Літоўская памежная служба тым часам заявіла, што на час вучэнняў узмацняе мяжу з Беларусю. Аднак таксама пакуль не прывяла падрабязнасцяў. Супольныя расійска-беларускія вучэнні «Захад-2025» пачнуцца ў Беларусі ў найбліжэйшую пятніцу 12 верасня. Афіцыйна яны будуць працягвацца да 19 верасня. Кіраўнік Генштабу Беларусі завяраў, што вайсковыя трэніраванні носяць выключна абарончы характар. У чэрвені ў Мінску абвесцілі, што пераносяць вучэнні ў глыб краіны далей ад заходніх межаў. Антон Бяздольны, Белсат. Дональд Трамп ужо тройчы публічна гаварыў пра неабходнасць вызвалення палітвязняў у Беларусі. Здавалася б, сігнал для Менску уключыцца ў перамовы, паказаць хаця б мінімальную гатовасць да крокаў насустрач. Але Лукашенко дзеяць наадварот. За апошнія тыдні рэжым у Беларусі здзейсніў 3 рэзанансныя крокі. Арыштаваў польскага манаха, адправіў за краты жонку брытанскага дыпламата, і на фоне гэтага краіну абляцела вестка пра гібель палітвязня Андрэя Паднябеннага ў магілёўскай калоніі. Руслан Ігнатович працягне тэму. 36-гадовага гомельца Андрэя Паднябеннага знайшлі мёртвым у ПК нумар 15 Магілёва. Афіцыйная прычына смерці ўдушша, але былыя вязні гэтай калоніі кажуць, раней Андрэя збівалі. У тым ліку былы кіраўнік карнай установы Аляксей Лазаренка. Андрэя Паднябеннага затрымалі ў 2021. У віну яму запісалі падпал аўтамабіля сілавіка, пракол колаў у тралейбусах, кіраванне так званым экстрэмісцкім тэлеграм-чатам. Лукашэнкаўскі суд пакараў мужчыну 15 гадамі пазбаўлення волі. Пазней тэрмін павялічылі да амаль 17 гадоў. Паводле тых, хто сядзеў разам з Паднябенным, у калоніі яго чакалі сістэматычныя катаванні. Амаль адразу Андрэй трапіў у штрафны ізалятар. Потым яшчэ і яшчэ. Агулам у ШИЗА ён правёў не менш за 50 сотняў. А яшчэ пазбаўлення перадачаў, абмежаванне ў кантактах, цяжкія ўмовы працы. Пры гэтым у яго былі праблемы са здароўем. Андрэй звяртаўся ў медычную частку, але сапраўднай дапамогі не атрымаў.
Былыя вязні, апытаныя выданнямі «Наша Ніва» і «Зеркала», згадваюць загінулага як аднаго з найдабрэйшых і найразумнейшых у калоніі. Ён падтрымліваў іншых, дзяліўся апошнім. «Я буду ісці да канца», казаў Андрэй. На волі ў яго засталіся 3 дзяцей. Жахлівая смерць Андрэя Паднебеннага адбылася пасля шэрагу камплементарных заяваў прэзідэнта США Дональда Трампа на адрас Александра Лукашэнкі. Апошні раз Трамп назваў таго моцным лідарам і паважаным чалавекам і выказаў спадзеў, што той хутка выпусціць сваіх закладнікаў. Нашых мы ў асноўным вярнулі і нічога не заплацілі. Але я выказаў сваю павагу кіраўніку краіны. Ён зноў жа вельмі моцны чалавек, але ў яго 1400 або 1500 ці проста вялікая колькасць закладнікаў, і мы размаўляем пра іх вызваленне. Некаторыя з іх палітычныя, мяркую шмат хто з іх палітычныя, і выглядае на тое, што іх вызваленне адбудзецца даволі хутка. І тут паўстае галоўнае пытанне. Што гэта за перамовы з Захадам, калі рэжым працягвае катаванні і забойствы? Ці не баіцца Лукашенка, што ў выніку не атрымае нічога? І цікава, што далей будзе рабіць прэзідэнт Трамп. Руслан Ігнатовіч, Белсат. У Мінску затрымалі сям'ю уласнікаў і 4 менеджераў неназванага таксапарку. У афіцыйным прэс-рэлізе МУЗ кампанію назвалі адною з найбуйнейшай у краіне. Там працаўладкаваныя больш за 1000 таксоўцаў. Міліцыя і падатковая вінавацяць бізнесоўцаў ва ўхіленні ад сплаты падаткаў. Паводле следства фірма заніжала рэальны заробак таксоўцаў, а розніцу плаціла ў канвертах або як пакрыццё фіктыўных выдаткаў на бензін. Сцвярджаецца, што сума сыходу ад падаткаў склала больш за 5 мільёнаў рублёў. Звыш прыбыткі уласнікі трацілі на куплю нерухомасці і дарагія аўты падчас ператрусу. Быццам бы знайшлі інструкцыю, як сябе паводзіць падчас допыту ў сілавых органах. Распачатая крымінальная справа, затрыманым пагражае да 7 гадоў зняволення. Агенты КДБ дзеялі ў краінах Еўропы, цяпер яны выкрытыя. Хтосьці ў турме, а хтосьці выязджае ў Беларусь, дзякуючы дыпламатычнаму статусу. Чым маглі займацца лукашэнкаўскія агенты, сярод якіх можа быць і дарацца беларускай амбасады ў Празе, высвятляў Ян Федарович. Спецслужбы Чэхіі заявілі пра супольную акцыю з Румыніяй і Вугоршчынай. Яе вынікам сталася ліквідацыя шпіёнскай сеткі КДБ, што дзеяла ў Еўропе. Чем они могли заниматься? В принципе, это сбор различной информации, это, например, о поставках вооружения, о маршрутах поставок этих вооружений, ну и также создание таких сетей в тех или иных странах, которые могут лоббировать интересы что Минска, что Кремля. Ва ўдзеле ў шпіёнскай сетцы абвінавацілі беларускага дыпламата ў Чэхіі і абвесцілі яго персонаю нон-грата. Паводле крыніцаў Радыё Свабода гаворка пра Мікалая Дукшту, дарадцу беларускай амбасады ў Празе. На дадатак, Польшча таксама вышле беларускага дыпламата, якога абвінавацілі ў спрыянні агрэсіўным дзеянням. Подорваны серьезно возможности Российской Федерации за рубежом, и, возможно, они укрепляют свои отношения оперативные с союзными спецслужбами, прежде всего с КГБ в Беларуси, и пользуются их услугами точно так же, как в советское время существовало сотрудничество между КГБ Советского Союза, а также Штази в ГДР. У склад шпіёнскай сеткі КДБ уваходзіў былы намеснік дырэктара службы інфармацыі і бяспекі Малдовы Александру Белан, якога затрымалі ў Румыніі. Паводле G4 медыа яго падазраюць у перадачы сакрэтных звестак спецслужбам Лукашэнкі. Спайка Молдова-Румыния – это логика абсолютно логичная, геополитическая, культурная, историческая. И, соответственно, для спецслужб это облегченная работа. Если вы завербовали кого-то в Молдове, то этот человек будет работать по Румынии. А Румыния входит в состав ЕС, входит в состав НАТО. И тут получается огромное количество элементов, интересующих российские спецслужбы. На дадатак, як паведамляюць журналісты вугорскага выдання «Телекс», яшчэ адзін беларус мае дачыненне да шпіёнскай сеткі. Гэта неназваны мужчына, які, цытата, жыве каля польска-беларускай мяжы, працуе таксістам і ёсць чальцом беларускай апозіцыі. Есть те люди, которые доверяют и думают, что, в принципе, если они будут сотрудничать, то, например, им будет дана возможность вернуться в Беларусь. Многие люди выполняют, как я уже сказал, какие-то задачи, абсолютно не понимая контекста, и думают, что они ничего такого, в общем-то, не делают, но
При этом они все больше и больше погружаются именно в эту вот пучину праблем для себя. У ліпені прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск паведаміў пра агулам 32 асобы, затрыманыя за супрацу з расійскімі спецслужбамі. На іхным рахунку дыверсіі, падпал і гвалт. Сярод падазраваных ёсць і беларусы. Ян Федарович, Белсад. Ці можна загадаць інфляцыі цэнам не расці? Можна. Менавіта гэта і зрабіў сёння Лукашенко на нарадзе з банкаўскім сектарам. У калекцыю геніяльных думак дадаў ён і патрабаванне вярнуцца да ідэі 13гадовай даўніны, якая ў свой час, аднак, правалілася сумясціць у адно цэлае банкі і прамысловасць. Таму працягне Валера Руселік. Цитата. «Незаконные драконовские санкции пережили. Ситуация у грошово-кредитной сферы и на валютном рынку опасения не выкликая, але расслабляться не варто». Лукашенко сегодня провел нараду с аппаратом Национального банку и кіраўніцтвам банков. Не обошлося и без подкресленного клопоту про звычайных громадянов. Я слышу жалобы в адрес банков от обычных людей. То старые доллары не принимают, то навязывают клиентам страховые услуги. Давайте договоримся. С 1 января 2026 года наличие таких фактов автоматически повлечет за собой дисциплинарную ответственность руководителей. Вось толькі навошта, калі ты гэтак клапоцішся пра людзей, адкладваць развязанне праблемы ажно да Новага года. Ну, дастаткова ж папросту заклікаць банкі трымацца ўласных жа інструкцыяў і прымаць у грамадзянаў замежную валюту, не ствараючы панікі. Это на самом деле было частично вообще совершенно сознательная политика Нацбанка, и это один из способов тоже вот как бы, как это называется, девалютизации в стране, да. Ну, то есть напугать людей, вы не покупаете доллары, потому что вот сегодня вы купите эти доллары, а завтра вы пойдете в банк, и вы их продать не сможете. Поэтому не надо покупать доллары, поэтому храните белорусские деньги в каких-нибудь банках. Слово эксперта падмацоўвае і статыстыка. Толькі за жнівень фізічныя асобы ў Беларусі прадалі на 176 мільёнаў 300 тысяч долараў США больш, чымся купілі. А калі лічыць з пачатку года, то чысты продаж наяўнай і без наяўнай замежнай валюты перавысіў $1 мільярд. Сёння ж Лукашенко паставіў перад айчыннымі банкамі і новыя задачы. Акрамя змагання з інфляцыяй і цэнамі, ён запатрабаваў ад іх больш актыўнага ўключэння ў падтрыманне экономики, у прыватнасці інтэгравацца з прадпрыемствамі ў межах фінансава-прамысловых групаў і дапамагаць ім, найперш на замежных рынках, а калі не знойдуцца іншыя, то самым выступаць у роли инвесторов. Когда у банка вот в нормальной ситуации, когда он не состоит в этой ФПГ, он может выбирать на рынке, кому дать деньги, кому выгодно эти деньги дать. Там, да, вот там сегодня у МАЗа МАЗ представил хороший инвестиционный проект, я дам МАЗу. А там завтра Санта Бремер придет и представит еще лучше, так я дам и Санта Бремер. А так он будет сидеть на МАЗе, и вообще у МАЗа нет никакого стимула давать хороший инвестиционный проект, потому что у него есть банк, зачем? Як жа шукаць замежных інвестараў і пакупнікоў? Рашэнне ў часе нарады не прагучала. Між тым прадаваць беларускую прадукцыю робіцца ўсё цяжэй нават у Расію. Толькі за першае паўгоддзе сёлета айчынны экспарт за ўсходнюю мяжу скараціўся на 2,5%. А дэфіцыт гандлю склаў $3,5 мільярды. Валер Руселік, Белсад. І яшчэ адна тэма ў аб'ектыве. Паводле дзяржаўнай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету сёлета рэкордна вырасла колькасць дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам дзікіх жывёлінаў. Як пазбегчы наезду на звера і што рабіць, калі ўсё ж аварыя здарылася, разбіралася Ірына Драфійчук. Падобныя выпадкі з надыходам восені здараюцца часцей, але, на жаль, нярэдкія яны і цягам года. За 8 месяцаў адбыліся амаль 3,5 тысячы наездаў на звяроў. Гэта рэкордная колькасць. На траціну большая за адпаведны перыяд летась. Агулам за апошнія 4 гады колькасць пацярпелых ці загінулых у сутыкненні з аўтамі звяроў вырасла з 3 да амаль 4 тысячаў. Найчасцей такія здарэнні адбываюцца на дарогах рэспубліканскага значэння. На першым месцы траса М2 з Менску ў нацыянальны аэрапорт. У сярэднім за 4 гады выпадак гібелі звера ў сутыкненні прыпадае на кожныя 1,5-2 кіламетры гэтых трасаў. Ці дастаткова робяць улады, каб перадухіляць такія здарэнні? Это
уборка древесных кустарников растительности вблизи дорог для того, чтобы увеличить видимость водителю до столкновения с диким животным. Нашыя суседзі робяць больш для бяспекі і кіроўцаў, і звяроў. Стараюцца, каб практычна не было падыходу да такіх буйных дарогаў, да аўтастрадаў, каб усё было агароджана сеткай, а таксама для дзікіх жывёлаў робяць адмысловыя пераходы надземныя ці падземныя. Сярод прычынаў павелічэння аварыяў называюць рост як аўтамабільнага трафіку, так і пагалоўя ласёў ды казуляў, а таксама большую мабільнасць звяроў, якіх палохаюць працы ў лесе і паляванне. Пасля сутыкнення з дзікім зверам на дарозе трэба выклікаць аўтаінспекцыю. Калі кіроўцу прызнаюць вінаватым, давядзецца аплаціць страту ад гібелі збітага. Ні ў якім разе не варта там гэтага аленя ці дзіка класці сабе ў багажнік і спрабаваць уцячы, бо гэта будзе азначаць браканьерства. Каб пазбегчы наезду, адмыслоўца раіць сачыць за ўзбочынамі і дарожнымі знакамі, не перавышаць хуткасці. Калі заўважылі звера, не палохаць яго сігналам або фарамі. Ірына Дарафейчук, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале, QR-код на вашых экранах, у апісанні да гэтага відэа, на YouTube інструкцыі, як глядзець і чытаць Белсат бяспечна. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзем для гаспадарства разам з Алесем Залеўскім. Алесю, гарачая заява, у тым ліку Дональда Туска пра закрыццё межы, але, напэўна, сёння вельмі насычаны на падзеі дзень. Абсалютна так. Каму як табе не ведаць уласна пра гэта, ўсё в навіны не змяшчаецца, ну і таму мы трошкі пашырым гэтыя асноўныя навіны, якія прагучалі в аб'ектыве датычна закрыцця мяжы. На чым канкрэтна палягае гэтае закрыццё? Таксама, чым для Менску можа абярнуцца гэтае раскрыццё шпіёнскай сеткі, якія наступствы канкрэтна для Беларусі будуць, ну і праверым, на якім канкрэтна дне знаходзіцца беларуская эканоміка, раз Лукашенко вырашыў забіраць даходы ў банкаў. У хуткім часе у нашым эфіры з'явіцца Валера Кавалеўскі. Застаньцеся з намі, запрашаю ўсіх. Гаспадарства, працуем у жывым эфіры. Алі Залеўскі, Віталь Бабін. Сёння гарачая навіна пра хуткае закрыццё мяжы з боку Польшчы, і пытаемся сёння ў вас, як вы ставіцеся да гэтай навіны. Негатыўна, станоўча, альбо вам усё роўна, вы не ездзіце ў прынцыпе ў Еўразвяз і ў Польшчу. Галасуйце, калі ласка, гэта ананімна і бяспечна. Ну і пакуль так, вынікі досыць неадназначныя, паглядзім, як яны будуць змяняцца так цягам сённяшняга эфіра, а мы мяжу будзем абмяркоўваць спачатку з Валерам Кавалеўскім з пункту гледжання палітычных і дыпламатычных наступстваў, і пазней з эканамісткай Алісай Рыжыченка пра эканамічныя наступствы закрыцця мяжы Беларусі, такатней польска-беларускай мяжы. Пакуль жа цытую нашых калегаў са старонкі Белсат.eu, якія паведамляюць, што ўжо беларускія перавознікі скасоўваюць рэйсы ў Польшчу, у тым ліку, напрыклад, Атлас Бас распавёў, што прыпынілі рэйсы з Гомеля Познань на 10, 11, 12 число, Познань Гомель на 12, 13, 14 число. Таксама адмененыя перавознік аўтобусы Інтэркарс. Апошні рэйс у Варшаву адправіцца 10 верасня 20:30. Ну і дарэмна думаць, што там засталіся яшчэ білеты. Таксама, шановнае гаспадарства, мы чытаем і тэматычныя чаты на межах, ведаем, што шмат цяпер у людзей, хто застраў у Турцыі, так, ці праз Турцыю будзе вымушаны вяртацца, так, хто на вакацыях у Італіі, як цяпер вярнуцца, будзем цягам эфіра у тым ліку это высвятляць, ну і цягам заўтрашняга таксама дня, бо дэталяў пакуль па гэтай справе няма. Пакуль жа мы толькі пакажам, што сказаў Дональд Туск, уласна, які агучыў рашэнне пра закрыццё мяжы. Гэта прэм'ер-міністр Польшчы, калі ласка. Mamy też do czynienia z narastającą liczbą... Мы маем справу з ростам розных правакацыяў з боку Расіі і Беларусі, таксама на тэрыторыі краіны. Хаця б арышты грамадзяніна Польшчы, езуіта на тэрыторыі Беларусі ёсць прыкладам агрэсіўных правакацыяў. У звязку з гэтым для бяспекі краіны мы закрыем мяжу з Беларусю, у тым ліку чыгуначны пераход. Ну і з намі на відэасувязі ўжо так знаходзіцца анансаваны раней Валер Кавалеўскі, агенцтва трансатлантычнага супрацоўніцтва, былы дыпламат Беларусі у ЗША. Вечар добры вам.
Добрый вечер, дзякуй за запрашэнне. Спадар Валер, ну такое трошки нечаканае, але і чакаемае рашэнне Польшчы ўжо спекулявалася на гэты конт вельмі шмат. Як вы успрынялі рашэнне Варшавы? Ну, я не могу пагадзіцца з тым, што яно чаканае гэтае рашэнне. Я б сказаў, што яго можна разглядаць менавіта як нечаканае, такое трохі як сюрпрыз, таму што ўсё ж такі, калі казаць пра вучэнні Запад 2025, то яшчэ некалькі месяцаў таму рэжым заявіў пра тое, што яны скрачаюць маштабы гэтых вучэнняў, што яны адводзяць іх ад заходніх межаў у сярэдзіну краіну. То бок тут самая прывязка да таго, што гэта звязана менавіта з вучэннямі, з пытаннямі бяспекі, яна выглядае трохі нацягнутай, і ў гэтым сэнсе я б не сказаў, што тут ёсць такая наўпростава лагічная сувязь. Разам з тым, гэта якраз такі выглядае як такая чарговая эскалацыя ў супрацьстаянні паміж Захадам і Беларусю. Я б сказаў, што ў гэтых умовах пакуль не праглядаецца логіка таго, навошта такое рашэнне было прынята, якім чынам будзе забяспечвацца бяспека, што ўвогуле азначае бяспека палякаў і Рэспублікі Польшча, палякаў у сярэдзіне Беларусі ці ў самой Польшчы, і як ад гэта, і што будзе азначаць спыненне гэтай блакады, якім чынам Польшча мяркуе выходзіць з гэтай сітуацыі. Ну вось уласна было мне пытанне таксама да вас напрыканцы, праўда, але ну раз мы ўжо тут, так нібыта нагода гэта вучэнні, якія з 12 па 16 будуць адбывацца ў Беларусі, але канцавой даты адкрыцця мяжы назад, так, Туск не агучыў, толькі што з 12 будзе зачыняцца. Вы дапускаеце, што яна так і не адчыніцца пасля сканчэння вучэнняў? Ну, мы все ведаем гэтую сумную прымаўку, што няма нічого больш пастаяннага, чым часовыя захады, і, конечно, з гэтага пункту гледжання это выклікае вельмі сур'ёзную занепакоенасць. Ці не стане гэтая блакада, гэтае блакіраванне цалкам усіх транспартных камунікацый з Беларусю такім нечым пастаянным, з чаго будзе вельмі складана выйсці, бо той самы міграцыйны крызіс, які мы назіраем на мяжы Беларусі з еўрапейскім звязам, ён працягваецца ўжо 5-й год, і гэта немала. І я тут адзначыў, што вось той, як бакі, абодва бакі, падыходзіць да гэтага крызісу, гэта антыпрыклад таго, як трэба вырашаць праблемы, бо тут толькі спіраль эскалацыі. І той, і бок рэжыму, і еўрапейскі бок не садзяцца за стол перамоваў, не вырашаюць праблему, якая ёсць у адносінаў праз размову, праз дыялог, праз перамовы, а раскручваецца гэтая спіраль супрацьстаяння. І мы тут разумеем, што найперш у гэтай сітуацыі церпяць менавіта людзі, мабільнасць беларусаў. І тут я думаю, што тое, што зрабіў на сённяшні дзень польскі ўрад... Але гэты завочны дыялог з рэжымам Лукашэнкі Варшава вядзе вельмі даўно. Яна патрабуе вызвалення палітычных зняволеных, у прыватнасці Анджэя Пачобута, журналіста. Таксама вось зараз затрымалі чарговага грамадзяніна Польшчы, і пры гэтым таксама Варшава патрабавала спыніць атакі міграцыйныя на мяжы з Польшай. Ужо цягнуцца яны досыць даўно, некалькі гадоў. Рэжым пакуль не ідзе вось на гэтыя заклікі з боку Варшавы, то пра які дыялог тады ісці? Ну, Лукашенко не ідзе на гэты дыялог, ну вось ёсць крок аб закрыцці межаў. Да, сапраўды, тое, што вы правільна сказалі, гэта завочны дыялог, але завочны дыялог відавочна не працуе. То бок, зноў жа, бакі прадпрымаюць нейкія дзеянні, якія не на карысць людзям. Магчыма, яны адстойваюць свае палітычныя інтарэсы. Мы разумеем, што ў Польшчы таксама любая праблема можа быць лёгка палітызаваная, і замест вырашэння гэтай праблемы пачынаюцца значныя такія палітычныя манёвры. І ў гэтым сэнсе, зноў жа, ідзе 5-й год міграцыйнага крызіса. За гэты год ужо значныя страты панеслі людзі, значная шкода нанесена і людзям, і бізнесам. Загінула вельмі шмат людзей на мяжы, менавіта тых людзей, якіх называюць нелегальнымі мігрантамі, якія спрабуюць перасекчы мяжу. За гэты час я не бачу ніякіх прыкметаў таго, каб абодва бакі ініцыявалі размовы на нейкім тэхнічным нават узроўні для того, каб разумець, што адбываецца на мяжы і якім чынам можна вырашаць гэтую праблему. Таксама тое, што польскія ўлады адзначаюць у гэтай сітуацыі, што Беларусь, рэжым Лукашэнкі і рэжым Пуціна, яны стаяць за гэтым міграцыйным крызісам. Але разам з тым усе тыя захады, якія адбываюцца, вось гэтыя санкцыйныя ці абмежавальныя захады, яны накіраваныя супраць Беларусі. Расія тут ніякім чынам не церпіць. Некалькі месяцаў таму нават у паведамленні пра званок міністра Сікорскага з сакратаром Рубіо
цытаваўся польскі бок, казаў, што менавіта Масква зараз кіруе гэтым міграцыйным крызісам. Але дзе тыя захады супраць Расіі? Я бачу толькі захады супраць Беларусі. І супраць Беларусі на сённяшні дзень гэта найперш тычыцца менавіта інтарэсаў людзей. Так, зараз мы паразмаўляем пра беларускую сетку шпіёнаў у Еўропе. Это наша наступная тэма, але каб ужо трошкі прыкрыць гэтую, больш за палову транзіта кітайскага ў Еўропу праходзіць праз чыгуначныя рэйкі паміж Беларусю і Польшчай. Так, прынамсі, апошнюю лічбу, што я паводле экспертаў знайшоў. Зачыняецца таксама і чыгуначнае спалучэнне, пра што сказаў сёння Туск. Якая будзе рэакцыя Кітая, на вашу думку, і ці не ёсць это з боку Польшчы і акурат той ход, каб прымусіць Лукашэнку ісці на дыялог менавіта праз рэакцыю Пекіна на гэтую гісторыю? Я пагаджуся, што, магчыма, разлік менавіта ў гэтым і заключаецца, што ўсё ж такі это стварае нязручнасці на гэтым разам не толькі для грамадзян, але таксама і для рэжыму. Але цікава, што пакуль не бачна, каб Польшча гэта ўзгадняла таксама з Брусэлем ці з іншымі суседнімі краінамі, з Беларусю, з Літвой найперш, ці з Латвіяй. Незразумела, ці гэта было ўзгоднена, скаардынавана, і якая будзе рэакцыя з боку агульнаеўрапейскіх уладаў. Але я думаю, што сапраўды гэта можа выклікаць пэўную занепакоенасць у Кітаі. Хоць мы гаворым пра тое, што значная частка кітайскага транзіту праходзіць праз Беларусь, але разам з тым ўсё ж такі значна большая частка увогуле паставак з Кітаю ідзе морам в Европу. То бок, выбачайце, это чыгуначныя. З чыгуначных спалучэнняў у Еўропу палова праз Беларусь. Вось, это такая была гісторыя. Так, тое, што я кажу, тое, што хацеў сказаць, што ўсё ж такі большая частка экспарту ці імпарту кітайская ў Еўропу праходзіць морам, а не праз чыгуначныя пастаўкі. То бок я б тут ўсё ж такі адэкватна ацэньваў значнасць вось гэта шляху праз Беларусь для Кітая, ну і для Еўропы, канешне. Бо закранаюцца інтарэсы не толькі Кітая, закранаюцца інтарэсы таксама і Брусэля, і іншых еўрапейскіх краін. То бок я думаю, што тут ціск, калі ён будзе, то ён будзе і на Мінск, і на Варшаву. Спадар Валера, яшчэ, калі можна, коротка вось па гэтай тэме. Адназначна вы сказалі, што Польша магла не ўзгадняць гэтае пытанне з Латвіяй, з Літвой, з суседнімі краінамі. Калі гэта можа быць узгоднена, ці вы разглядаеце варыянт, што і Літва, і Латвія таксама зачыняць усе граніцы, усе межы з Беларусю? Ну, в прынцыпе, такія рашэнні ўзгадняюцца перад тым, як яны прымаюцца і імплементуюцца. Пакуль я не бачу ніякіх такіх рэакцый з боку Вільнюса ці Рыгі і Брусэля. Я таксама трохі быў здзіўлены, калі пачуў даручэнне аб тым, каб пралічыць страты для польскага ўрада. Ужо пасля таго, як было прынятае рашэнне, звычайна такія страты і рызыкі ўвогуле пралічваюцца да таго, як прымаюцца рашэнні. Так што я не думаю, пакуль я не бачу прыкметаў таго, каб Латвія і Літва пайшлі такім самым шляхам, пакуль мне невядома гэта рэакцыя, ці ўвогуле это абмяркоўвалася. Магчыма, для іх таксама стала сюрпрызам такое рашэнне польскіх уладаў. Таксама не выключаю, так, гледзячы па рэакцыі Вільнюса, які адрэагаваў такім чынам, што мы таксама збіраемся ўзмацняць мяжу на час вучэнняў, хаця гэта ўжо і рабілася цягам апошніх тыдняў, яны там і свае вучэнні таксама праводзяць. Хаця, здавалася, учора якраз прэзідэнты краінаў Наўседа і Наўроцкі сустракаліся, але так, там Туск прэм'ер, это іншая гісторыя. Давайце так, і мы да іншай гісторыі, але ў межах гэтай жа тэмы. Служба бяспекі і інфармацыі Чэхіі напярэдадні паведаміла пра супольную аперацыю з партнёрамі з Вугоршчыны, Румыніі, у выніку якой была выкрыта сетка спецслужбаў Беларусі ў краінах Еўропы. Беларускага дыпламата, меркаванага куратара сеткі, улады ў Празе прызналі персонай нон-грата і далі 72 гадзіны, каб пакінуць Чэхію. Паводле Радыё Свабода гаворка пра дарадцу амбасады Беларусі ў Празе Мікалая Дукшту. Але галоўным фігурантам справы стаў былы намеснік кіраўніка малдаўскай выведкі Александру Белан, які мае таксама румынскае грамадзянства. Паводле версіі следства, летась і сёлета ён двойчы сустракаўся ў Будапешце з працаўнікамі КДБ Беларусі і перадаваў ім сакрэтныя звесткі. Белан быў затрыманы 8 верасня ў Румыніі. У мінулым ён кіраваў контрвыведкай СІП, это такая іхная служба Малдовы, і працаваў афіцэрам сувязі ў Кіеве. Еўрапейскія СМІ паведамляюць, што ў поле зроку спецслужбаў трапіў і беларус, які жыве ў Польшчы і працуе таксістам. Вось што... Не, гэта мы ўжо не будзем. Так, меўся быць каментар.
Але зараз ад спадара Валера атрымаем. Да, і варта тут дадаць, што таксама і сёння Дональд Туск выказаўся пра тое, што будзе высланы беларускі дыпламат з Польшы, які меркавана меў дачыненне альбо дапамагаў нейкімі радамі аднаму з агентаў беларускага КДБ, якога акурат такі унутраная служба бяспекі Польшы напярэдадні затрымала. Спадар Валер, вот куча этой усялякай інфармацыі, так, цяжка разабрацца, што тут, з чаго, магчыма, вынікае, але вось так, на ваш такі свежы погляд, які маштаб реально этой сеткі, ці это все-таки больш гучны загаловак у еўрапейскіх медыях пра беларускую сетку шпіёнаў в Европе? Ну, насамрэч, я думаю, што такія маштабы досыць уражвальныя, бо ўсё ж такі амбасады беларускія працуюць фактычна ва ўсіх краінах, дзе яны працавалі і да 2020 года. Так, там скарочаны штат дыпламатычны, але зразумела, што сярод дыпламатаў заўсёды дзесьці захоўваецца, які-небудзь хаваецца пад прыкрыццём супрацоўнік спецслужб. Мне ўразіла тое, што венгерскія спецслужбы спрычыніліся да гэта. Усё ж такі ў Венгрыі досыць такія цёплыя адносіны, можна сказаць, параўнальна з іншымі, з Мінскам. Міністр замежных спраў Сіярта збіраецца прыехаць у Беларусь літаральна заўтра. І гэта, я думаю, што будзе таксама частка нейкай размовы, але тое, што яны спрычыніліся да гэта, што ім таксама упоперак вось гэтая дзейнасць спецслужб беларускіх на тэрыторыі Еўрапейскага звязу, вось гэта найбольш звярнула ўвагу. Ну, а ў прынцыпе, калі казаць пра дзейнасць спецслужбы, выкарыстанне амбасадаў, то гэта зусім не з'яўляецца нейкай навіной, навінкай інавацый з боку Мінска. Это тое, што адбываецца досыць даўно, час ад часу такія рэчы адбываюцца і адкрыццё такой інфармацыі. Ну, але таксама это падкрэслівае, што ўсё ж такі КДБ Беларусі не спіць, працягвае нейкім чынам пранікаць на тэрыторыю Еўрапейскага звязу. КДБ Беларусі ці вось суседняй краіны, бо многія нашы эксперты, з якімі сёння мы размаўлялі, так і былыя працаўнікі таксама спецслужбаў, все-таки казалі, што это расійскія спецслужбы проста рукамі беларускіх агентаў, так, беларускіх дыпламатаў там рабілі гэтыя справы і ў Еўропе. Ну і мы маем вот заяву міністра замежных справаў Чэхіі, так, Яна Ліпаўскага, які кажа, што это той выпадак, мы не павінны дапускаць злоўжыванняў шенгенскім гэтай дамовай па тым, што дыпламаты спакойна могуць, так, ездзіць па краінам Еўропы, і ён працягне ўсе намаганні для таго, каб былі на еўрапейскім узроўні прыняты абмежаванні у першую чаргу датычна расійскіх дыпламатаў, па тым, каб яны не маглі перасоўвацца ад краіны да краіны. Ну, нагода для такога рашэння ёсць. А як вы ацэньваеце шансы на такое рашэнне, калі оно будзе прынята і датычна Беларусі? Што гэта значыць для дыпламатычнай службы Беларусі? Ну, найперш трэба улічваць, што ў дыпламатычных зносінах заўсёды існуе правіла ўзаемнасці. То бок, калі будзе абмежаванне для расійскіх дыпламатаў на тэрыторыі Еўрапейскага звязу, то, адпаведна, будзе такое абмежаванне і для еўрапейскіх дыпламатаў Расіі. А гэта вельмі не хацелася б нікому. Кожная дыпламатычная служба хацела б, каб дыпламаты працавалі без такіх абмежаванняў. Я памятаю, што ў Злучаных Штатах такое правіла існавала датычна савецкіх дыпламатаў, 25-мільная зона, так званая, якую нельга было перасякаць без спецыяльнага дазволу. Але такая размова пра расійскіх дыпламатаў у Еўропе сапраўды досыць даўно існуе. Ну і сапраўды выглядае, што варта было б увесці нейкія новыя дадатковыя абмежаванні для расійскіх дыпламатаў, якія літаральна кішаць менавіта агентамі спецслужб. Ці зможа гэта закрануць нейкім чынам беларускіх дыпламатаў? Іх вельмі не шмат у Еўропе на сённяшні дзень. У прынцыпе, беларускія амбасады, яны такія досыць дробныя, там не шмат людзей працуе, у прынцыпе, там в сярэднім можа там 3-4-5 чалавек працаваць, і, конечно, нагрузка ў іх вельмі вялікая праз гэта, і там, ну, вельмі непроста туды засунуць яшчэ і працаўніка спецслужб. Вось, але гэтыя людзі, конечно, вядомыя, вельмі добра вядомыя мясцовым уладам, і на гэта закрываюць, не то, што закрываюць вочы, але гэта прымаюць як данасць, таму што, ну, зноў жа працуе гэты прынцып узаемнасці, бо такія самыя дзеячы могуць знаходзіцца ў Беларусі. Спадар Валера, патлумачце вось гэтую саму працэдуру. Напрыклад, нейкага з супрацоўнікаў беларускай амбасады падазраюць у шпіянажы, і пры гэтым яго дэпартуюць, даюць яму 72 гадзіны, каб ён пакінуў
краіну, а не затрымоўваюць, таму што ў яго ёсць нейкі імунітэт дыпламатычны. Чаму гэты дыпламатычны імунітэт дзейнічае, ці ён можа не дзейнічаць у нейкіх выпадках, і чалавека могуць затрымаць, калі яго падазраюць у сувязях са спецслужбамі. І яшчэ такое дадатковае пытанне, калі ўжо 4-й год ідзе вайна, некаторыя могуць задаць лагічнае пытанне, а чаму ўвогуле гэтыя расійскія дыпламаты робяць у Еўропе? Ну, я пачну, мабыць, з другого пытання. То, што все-таки сапраўды дыпламатычныя адносіны не разрываюцца. Дыпламаты працуюць у гэтых краінах менавіта на аснове таго, што ёсць дыпламатычныя зносіны, ёсць дамоўленасць бакоў пра тое, што будуць працаваць амбасады. Бо калі выкінуць з гэтых краін расійскіх дыпламатаў, то адпаведна будуць высылаць і дыпламатаў заходніх краін з Расіі. А гэта таксама не ў інтарэсах гэтых краін, бо яны будуць абмежаваныя ў атрыманні інфармацыі, у разуменні таго, што адбываецца у Расіі, ад падтрымання кантактаў з афіцыйнымі установамі, дзяржаўнымі установамі. Все ж такі гэта важна для таго, каб разумець, што адбываецца ў Расіі, для того, каб даводзіць нейкую інфармацыю ці атрымліваць інфармацыю праз афіцыйныя, неафіцыйныя нейкія каналы. Вось калі казаць пра тое, што як адбываецца працэдура дэпартацыі, там аб'яўлення персоны нон-грата, то сапраўды ў аснове гэта дыпламатычныя імунітэты, экстэрытарыяльнасць, нават гэта можа заходзіць і далей. Бывае такое, што людзі, якія здзяйсняюць людзі з дыпламатычным статусам, якія здзяйсняюць крымінальныя злачынствы на тэрыторыі краін, дзе яны працуюць, яны могуць вызваляцца ад адказнасці, іх высылаюць проста дадому менавіта таму, што ў іх ёсць гэты статус, што яны як бы не падсудныя мясцоваму заканадаўству, хаця гэта правіла таксама мае свае выключэнні. Бываюць сітуацыі такія, што здымаюць дыпламатычны статус і дыпламата могуць перадаваць для асуджэння ўжо мясцовым заканадаўствам. Итак, у нас 40% паводле апытання, што да закрыцця мяжы ацэньваюць негатыўна і станоўча, то бок роўна напалову раздзяліліся меркаванні. Мы будзем абавязкова да этой тэмы вяртацца, прынамсі пра эканамічныя наступствы неўзабаве паразмаўляем з Алісай Рыжычэнка. Пакуль жа яшчэ са спадром Валерам Кавалеўскім закранем наступную тэму. Прычына гібелі палітычнага вязня Андрэя Паднябеннага ў магілёўскай калоніі удушша. Пра што «Свабодзе» паведамілі некалькі крыніцаў пра тое, што 36-гадовы мужчына пайшоў з жыцця ў сацыяльных сетках, апавяла ягоная маці. Пахаванне адбылося некалькі дзён таму. Родныя і сябры развіталіся з Андрэем без публічнасці. Як адзначаюць былыя вязні магілёўскай калоніі, Андрэй нават у цяжкіх умовах сачыў за здароўем, аціскаўся, падтрымліваў сябе ў добрай фізічнай форме. Мужчыну часта кідалі ў ШИЗА, пазбаўлялі перадачаў і падтрымання з волі. Андрэй зазначаў, што былы начальнік ПК нумар 15 Алексей Лазаренко збіваў яго. Тыя, хто быў побач, згадваюць мужчыну як аднаго з самых добрых і разумных вязняў у калоніі. Андрэй нарадзіўся ў расійскім Хабараўску, але з дзяцінства жыў у Беларусі. Пасля масавых пратэстаў у лістападзе 21-го яму прысудзілі 16 гадоў і 8 месяцаў калоніі, абвінаваціўшы ў шэрагу цяжкіх артыкулаў. У Андрэя засталіся жонка і двое малых дзяцей. Спадар Валер, апроч статыстыкі, вось, што это ўжо 9-я смерць палітвязня за кратамі, на што ўплывае смерць палітвязня? Ці яна ўплывае на хуткасць вызвалення іншых, на прыход перамен, ці можа на перамовы паміж Трампам і Лукашэнкам? Так, конечно, гэта вялікая трагедыя, і гэта не проста смерць, гэта забойства ці давядзенне да самазабойства гэтага чалавека. Нагадвае нам пра тое, што в якіх умовах знаходзяцца беларускія палітычныя зняволеныя, што да іх не прымяняецца беларускае заканадаўства, якое не прадугледжвае такое абыходжанне, не забараняе такія катаванні супраць людзей. То бок беларускія палітзняволеныя ў турмах знаходзяцца ў значна горшых умовах параўнальна са звычайнымі зняволенымі. Гэта таксама нагадвае нам пра тое, што ёсць тэрміновасць у гэтай справе, што людзі, якія там знаходзяцца на сённяшні дзень, яны ў сур'ёзнай небяспецы. І церпяць іх здароўе, церпяць і псіхалагічнае, фізічнае здароўе, але таксама і ёсць пагроза таго, што яны могуць страціць сваё жыццё. Таму ва ўмовах тады, калі мы разумеем, што на сённяшні дзень вельмі складана разлічваць на дэмакратычныя перамены ў найбліжэйшай перспектыве, трэба засяродзіцца на тым, каб вызваляць усіх людзей як мага хутчэй,
І тут нашыя погляды павінны быць не толькі на Дональдзе Трампе ці на Злучаных Штатах, яны павінны быць таксама і на еўрапейскіх краінах, у руках якіх ёсць значныя рычагі ўплыву на сітуацыю Беларусі, якія могуць сваім удзелам, сваёй актыўнай дыпламатыяй праз дасягнення дамоўленасці пра вызваленне людзей уплываць на гэтую сітуацыю. Калі казаць пра амерыканскі трэк, тое, што мы бачым ужо больш за год, што Злучаныя Штаты вядуць дыялог з Мінскам наконт вызвалення людзей у абмен на санкцыйнае паслабленне, то я думаю, што ўсё ж такі гэты працэс, ён выбудаваны досыць трывала, ён абаронены ад, скажем так, таких рызыкаў, таких падзей, якія могуць насамрэч станавіцца вельмі значным фактарам уплыва, але маё спадзяванне такое, што абодва бакі давядуць гэтую справу до конца, што Злучаныя Штаты зробяць свой крок, і ў адказ на гэты крок Лукашенко пагодзіцца вызваліць значную колькасць людзей. Будзем спадзявацца, што ўсіх людзей, але ўсё ж такі маё спадзяванне, што гэтая смерць, яна не спыніць гэты працэс, і што справа будзе даведзена до конца. Дзякуй вялікі. Валер Кавалеўскі, кіраўнік еўраатлантычнага агенцтва еўраатлантычнай супрацы, быў з намі на відэасувязі. Так, абмяркоўвалі мы шмат пытанняў вакол Беларусі, звязаных з закрыццём мяжы і раскрыццём шпіёнскай сеткі беларускіх агентаў у Еўропе. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Гаспадарства да рэгіянальных навінаў. Жыхарка Берасця Вольга пабывала ў адным з берасцейскіх гіпермаркетаў і зняла на відэа цэны. 11 рублёў за кілаграм яблыкаў, прывезеных з Паўднёва-Афрыканскай рэспублікі. Журналісты праверылі падобныя цэны і ў іншых рэгіёнах краіны. Дысананс жа выклікае надпіс «Сацыяльна значны тавар» амаль на ўсіх такіх цэнніках. У каментарах іранізуюць, што яблыкі ў нас каштуюць даражэй за бананы, манга і некаторую іншую садавіну, што не расце ў Беларусі. В Грине сошли с ума. Яблоко по 11 рублей, по 12 рублей яблоки. Это... Люди, вы что, сумасшедшие? Это как? Это ведь яблоко за 12 рублей. Одуреть. Людям должно быть по карману самое простое. Капуста, лук, картошка, морковка, яблоки. Неўзабаве ў нашай студыі, нагадваю, Аліса Рыжыченка пра наступствы закрыцця польскай мяжы з Беларусі. Мы ж працягваем наш рэгіянальны агляд. Заведзеная крымінальная справа супраць кіраўніка аднаго з транспартных прадпрыемстваў Воршы. Яго абвінавачваюць у выкарыстанні працы сваіх падначаленых для будавання прысядзібнага дому і лазні. Работнікі працавалі нават у выходныя, натуральна, за дзяржаўны кошт. Шкоду прадпрыемству ацанілі больш як на 92 тысячы рублёў. Хто гэтым разам папаўся пад руку сілавікам? Пад апісанне тут супаў год нараджэння 1962. Падыходзіць Мікалай Чарвінскі, які з 2021 года кіруе аэрадромам Ворша. Это філіал нацыянальнага аэрапорту. Мужчына зрабіў вайсковую кар'еру, ён палкоўнік запасу, праслужыў ва ўзброеных сілах Беларусі больш за 30 гадоў. Пайшоў у запас са штабу камандавання сухапутных войскаў. У сацыяльных сетках з'яўляўся апошні раз сёлета ў канцы жніўня. Хутчэй за ўсё, менавіта Чарвінскі стаў падазраваным у справе аб злоўжываннях службовым становішчам. І апошняе, у Брагінскім раёне медычную дапамогу цяпер атрымліваюць толькі паводле раскладу. Замест масава закрытых фельчарска-акушэрскіх пунктаў улады запусцілі адзіны мабільны ФАП – аўтобус з медыкамі, што курсуе па вёсках. Для кожнага населенага пункту складзены асобны графік. Напрыклад, у панядзелак дапамогу прымаюць жыхары верхніх і ніжніх жароў. У аўторак дактары прыедуць у Карлаўку, Іванкі і Бярозкі. Выходзіць, што калі чалавек захварэў у няправільны дзень лячэння, давядзецца чакаць да наступнага візіту медычнай аўталаўкі. У выходныя ж медыкі ўвогуле не працуюць, і жыхарам раёну фактычна забараняецца хварэць у суботу і нядзелю. Гэтакая практыка дзее не толькі ў Брагінскім, але і ў Петрыкаўскім раёне. Там таксама людзей лечаць толькі з колаў. Як і абяцалі, эканамічная тэма. Банкі ў Беларусі зарабляюць зашмат, а таму іх даходы скіруюцца на фінансаванне эканомікі. Калі коратка, такі асноўны вынік сённяшняга паседжання Лукашэнкі з працаўнікамі банкаўскай сферы.
Паводле кіраўніка дзяржавы, цытата ў якасці адной з захадаў на ўзроўні дзяржавы прынятая пастанова адбіраць частку прыбытку ў банкаў і скіроўваць іх на фінансаванне эканомікі. Асноўную крытыку зазнаў Нацыянальны банк, які не кіруе даходамі банкаў. Хаця яшчэ зусім нядаўна Лукашенка хваліў старшыню гэтай установы Рамана Галоўчынку за паказнікі. Агулам у Беларусі працуе 21 банк, але толькі 3 з іх са 100% замежным удзелам і іншыя цесна звязаныя з дзяржавай. Также во время проверок скрываются факты внутреннего, внешнего мошенничества в банковской системе. В отношении собственников банков возбуждены уголовные дела за уклонение от уплаты налогов, сборов. Систематически выявляются преступления, связанные с незаконным получением кредитов. І з намі на відэасувязі, так, анансавана ўжо раней, знаходзіцца Аліса Рыжыченка, прадстаўніца па эканамічнаму развіццю ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Вечар добры вам, спадарня Аліса. Вітаем вас. Добрый вечер. Так, натуральна, мяжа, закрыццё топ нумар 1 тэма. Мы да яе неўзабаве падыдзем, але ўжо давайте закрыем сённяшнюю эту нараду Лукашэнкі. Што гэта сёння было? Нацыяналізацыя даходаў банкаў, ізыманне даходаў банкаў. Як вы это ўбачылі сёння? Дело в том, что он уже не первый раз заявляет о том, что сверхдоходы банков нужно каким-то образом изъять. Я предполагала ранее, что это будут какие-то постановления, которые будут обязывать банки финансировать убыточные предприятия Беларуси под маленький процент, который не выгоден банку. Но сейчас Лукашенко открыто заявляет о том, что эту прибыль нужно фактически изымать и финансировать экономику. Скорее всего, это будет как раз-таки направлено, опять же, на финансирование убыточных предприятий, но вопрос будет, каким образом это все будет регулироваться, через какие постановления и указы, потому что действительно банки, которые имеют полную частную собственность, да, либо там частично принадлежат бизнесу, а не государству, это очень сложно по закону сделать, да, изъять их прибыль. Поэтому очень интересно, как Лукашенко собирается это реализовывать, и, в принципе, возмущение Нацбанка в этом направлении абсолютно оправданы. Но, с другой стороны, мы понимаем, какая ситуация сейчас в белорусской экономике, вернее, не то чтобы понимаем, мы ее понимали всегда, просто на сегодняшний день Лукашенко, скорее всего, тоже уже понимает, что ситуация очень тяжелая, что Россия, как единственный торговый внешний партнер, не может закрыть все потребности белорусской экономики, не может предоставлять инвестиции и финансовую поддержку для тех предприятий, которые не выгодны для России, а именно предприятия, которые работают на оборонку российскую. Поэтому нужно изыскивать какие-то возможные способы для того, чтобы финансировать все то, что финансировалось раньше из госбюджетов, либо из внешних источников, которых сейчас просто нет. Калі давайте тады можа уже да мяжы сапраўды перайдзем, я разумею, цяжка, мы ведаем толькі, што мяжа зачыніцца, так, ад ноч з чацвярга на пятніцу, не ведаем, калі яна адчыніцца, таму нам, напэўна, немагчыма сказаць вам, якімі стратамі для беларускай эканомікі так гэта пагражае закрыццё польскай мяжы, але в прынцыпе польская мяжа якую ролю адыгрывае ў беларускай эканоміцы, якімі в прынцыпе это маштабамі так для нас пагражае? Ну, действительно, тут вопрос такой. Дело в том, что уже с 2022 года все пути грузоперевозок через польскую границу были сокращены до минимума. И если мы говорим, допустим, про экспорт китайских товаров в Европейский Союз, который, в принципе, сейчас является в том числе, да, железнодорожные пути Беларуси, автомобильные пути через Беларусь задействованы в этом процессе, то там все равно доля очень небольшая, в районе 2-4% от китайского экспорта в Европейский Союз. Вопрос, как Китай будет на это реагировать в отношении Беларуси, потому что для Беларуси это, скажем так, больше политическое решение, чем политическое влияние, чем экономическое. За транзит так само гроши платят Китай?
Действительно, да, но это в любом случае это не те суммы. Другой вопрос в том, что мы импортируем из стран вне СНГ, то есть это в том числе страны Европейского Союза, промежуточные товары, которые мы в последующем экспортируем в Россию. То есть это в том числе санкционные товары. И если мы посмотрим на стат-данные за первые полгода этого года, то мы увидим очень интересные показатели о том, что как раз-таки импорт из стран вне СНГ промежуточных товаров сократился очень значительно. И в том числе сократился экспорт промежуточных товаров в страны СНГ. То есть закрытие границы с Польшей, а возможно последует и закрытие границ, в том числе и с Литвой, в последующем препятствует тому, чтобы мы ввозили из Европейского Союза те товары, которые Беларусь может потом экспортировать в Россию и на этом зарабатывать. І бульбу так само, спадарня Аліса, бульбу так само. Ми ж дозволили імпорт бульби з країнаў Евразвязу, так? Не сяброўскіх краінаў, так. И бульба, и та же самая огородина, с которой у нас проблемы наибольшие, дефицит. Мы тоже сейчас, по продовольственным товарам мы тоже видим по статистике, что мы очень сильно наращиваем импорт продовольственных товаров из стран вне СНГ. Но опять же, это вопрос такой сезонный, то есть чиновники Беларуси поняли, что бульбы не хватает, макарон не хватает и так далее, они дают указ, чтобы закупили вот здесь и сейчас, чтобы хватило условно на осень там, или до нового сезона. То есть это такие сезонные решения, которые принимаются и потом отменяются. А вот вопрос в том, закроют границу и откроют ли ее снова, когда ее откроют. Вот это уже будет серьезное препятствие для того, чтобы экспортировать то в Россию, что мы экспортировали до этого, а именно подсанкционные товары, которые находятся в России под санкциями, и экспортировались через Беларусь. И это свидетельствует о том, что санкции Европейского Союза работают, в том числе и закрытие границ будет еще больше усиливать эти механизмы, да, которые ограничивали ввоз через Беларусь подсанкционных товаров. Это важный шаг. Ну и, конечно же, мы должны помнить про безопасность для европейских стран, которые граничат с Беларусью и в которой сейчас будут проводиться учения. Это действительно очень важно, потому что все мы помним, чем закончились учения в 2022 году. И это абсолютно логический шаг со стороны стран Европейского Союза. Конечно, пострадают в том числе белорусы, для которых будет ограничено передвижение между этими странами, но тут вопрос же безопасности, скажем так, первоочередной, да, нежели возможности белорусов посетить Польшу или Литву, напрямую пересекая границу. Спадарня Аліса, а як рэжым можа ударыць па Польшы, маецца на ўвазе нейкі эканамічны адказ, напрыклад, там увесці нейкія дадатковыя абмежаванні альбо санкцыі на продаж той же ж польскай прадукцыі, напрыклад, бытавой хіміі ў Беларусі? Яблоки, которые и так по 12-12 рублёў у гипермаркетах. Любой ответ со стороны режима Лукашенко в отношении Польши будет как выстрел себе в ногу. Потому что на сегодняшний день мы импортируем намного больше, чем экспортируем из Европейского Союза и в Европейский Союз. То есть для нас намного важнее эти открытые границы, чем для Европейского Союза. То есть Европа многое не потеряет. И те объемы, допустим, тех же китайских товаров, они могут быть перенаправлены морем, как и 80% товаров, которые идут из Китая в Европейский Союз. Поэтому Европа от этого многое не потеряет. А вот как раз-таки Беларусь может столкнуться с дефицитом тех же яблок, с дефицитом картофеля или каких-то других потребительских товаров, которые белорусы привыкли видеть на полках магазинов. А Литва, Латвия не может заменить Польшу в доставке логистичной импорта з Евразвязу? Понимаете, можно найти через даже третьи страны, да, любые логистические пути. Вопрос просто удорожания стоимости логистики. И это все в итоге отражается на конечной стоимости для потребителя. И это все является проинфляционным фактором и влияет на конечные показатели инфляции и темпы роста инфляции внутри страны. А при учете того, что в Беларуси и белорусской экономике очень ограничены возможности к дальнейшему росту
росту доходов населения, который нужно поддерживать ввиду дефицита кадров, высокая инфляция может съедать весь этот рост доходов. И это не на руку властям, которые так стремятся удерживать цены для того, чтобы люди, хоть минимально чувствовали рост зарплат. Ну, а сапраўды, інфляцыя ўжо расце, як на дражах, больш за 7%, і пры гэтым улады кажуць, што трэба яе штучна нейкім чынам даць з ёй рады. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Аліса Рыжыченка, эканамістка, прадстаўніца ў эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінету, была з намі на відэасувязі. Так, і зноўку прашу прабачэння за памылку, якую дапусціў у эфіры, заявіўшы, што бальшыня чыгуначнага экспарту транзіта, так, ідзе ў Еўропу з Кітая тавару праз Беларусь. Нема крыніцы пад рукой, але шаноўныя эксперты мяне абверглі. Так, і спадарства пытання, як ставіцеся да закрыцця межаў з Польшаю, размеркаваліся наступным чынам. Негатыўна ставіцца 40%, станоўча 41%, і тым, каму ўсё роўна 19% прагаласавала 132 чалавека, 132 асобы, якія глядзяць наш эфір на дадзеную. Неадназначнае рашэнне. Што дакладна адназначана, гэта тое эскалацыя у нашым рэгіёне. Але будзем сачыць абавязкова за развіццём падзеяў. Да поўначы пятніцы ўжо сталося не так шмат часу. Тым часам перанясемся зноўку ж у адну з еўрапейскіх краінаў, у Балгарыі, у мястэчку Монтана. Сёння другі дзень міжнародных вучэнняў НАТО Балгарыя 2025. Больш за 1200 ратавальнікаў і вайскоўцаў з розных краінаў адпрацоўваюць рэакцыю на землятрусы, выбухі, у тым ліку ядравыя, ды іншыя гібридныя пагрозы. Занесла туды і нашага еўрапейскага корэспандэнта Алеся Сіліча. Ратавальнікі і вайскоўцы адпрацоўваюць самыя цяжкія сцэнары. Журналісты сталіся сведкамі, як з-пад завалаў вызвалялі пацярпелых пасля выбухаў, у тым ліку мадэляваных ядравых. У вучэннях задзеяны больш за 40 краінаў і міжнародных арганізацыяў. Паводле арганізатараў, за 2 дзесяцігоддзі ў такіх трэняваннях узялі ўдзел ужо больш за 10 тысяч спецыялістаў. Што б мы не рабілі ў гэты перыяд, усё непазбежна звязанае з трагедыяй і пакутамі ва ўкраіне. Хачу яшчэ раз асудзіць апошнія асабліва смяротныя атакі. Мы заявілі, што застаемся з Украінай і будзем працягваць яе падтрымліваць і палітычна, і ваенным чынам. Бяспека Украіны напрост звязаная з бяспекай усёй еўраатлантычнай прасторы. Арганізатары падкрэсліваюць, акрамя тэхнікі, гэта яшчэ і магчымасць наладзіць асабісты кантакт паміж службамі розных краінаў. Дзякуй, што вы прыехалі сюды. Нягледзячы на вялікую патрэбу заставацца ўдома. Мы цэнім вашу прысутнасць. Што датычыць вашай тэхналогіі, то зыходзячы з досведу, вы сапраўды зрабілі некалькі крокаў наперад. Я бачыла распрацоўкі ўкраінскіх кампаніяў, марскія сэнсары і беспілотнікі. Яны даказалі сваю эфектыўнасць. Сярод сцэнароў і абвал тунэлю. Як паведамілі шведскія ратавальнікі, увайсці адразу нельга было праз расколіну ў скляпенні. Таму патрэбная дапамога інжынераў, каб зрабіць тэрыторыю бяспечнаю. Так, у нас абвал тунэлю. Ёсць людзі, якія засталіся ўсярэдзіне, але ратавальнікі не могуць пачаць пошук, бо ёсць расколіна ў версе тунэлю. І мы чакаем каманду з інжынерамі і камандай, якая можа зрабіць зону бяспечнай для ўваходу. Гэта там, дзе мы цяпер. Завесці каманду, запэўніць бяспеку, і тады можам ісці далей. Побач працуе нямецкая каманда, якая тэстуе новыя тэхналогіі, сэнсары здароўя для ратавальнікаў і шлемы з цеплавымі камерамі. Мы маем тут сэнсары здароўя, якія вымяраюць пульс, тэмпературу цела і скуры. А другая тэхналогія ў шлеме з цеплавою камерою, што дазваляе знаходзіць пацярпелых. Яшчэ адзін сцэнар землятрус, калі рабочыя апынуліся пад вадою на глыбіні каля 50 метраў. За іхныя жыцці змагаліся дайверы ў аквалангах. Сцэнар на гэтым аб'екце такі. Калі адбыўся землятрус, двое рабочых упалі ў глыбокі тунэль у ваду. Цяпер 2 дайверы ў аквалангах пад вадою шукаюць пацярпелых. Вучэнні Балгарыя 2025 это больш за десятак складаных сцэнароў. І гэта ўжо 20-ы такі трэнінг пад эгідаю НАТО. Ён паказвае, саюзнікі могуць працаваць не толькі на паперы, але і на практыцы. Алексій Белсат, Монтана, Балгарыя.
Мы бачым так, што Алесь наш таксама замаскіраваўся, прынамсі, перад польскую дэлегацыю. Так, дзякуем Алесю за рэпартаж з Балгарыі. Ну а мы з Алесем развітваемся з вами і дзякуем за вашу увагу, конечно. Ваши лайки, хто гэтага не зрабіў. Калі ласка, зрабіце, вельмі нам дапаможа ў сённяшнія часы. Як гэта зрабіць бяспечна, чытайце ў інструкцыі пад гэтым відэа. Для вас працавалі Віталь Бабін. Алесь Завлеўскі. Да хуткай сустрэчы. Пакуль. Пакуль.